Так, а что коли... не вариант. Так, придумал! Хотя... так само не подходит. Рмал, салют усім. Добрый вечер, сябры, пробачьте. Я не зауважил, что колыханка почалася. А чим ти зайнятий? Ой, Рисочка, вельми важной справой. Я вынаходжу. Рмал, винаходиш? Менавіта. А што? Топачка, калі гэта сакрэт, подзяліся са мной. Я больш нікому не скажу. Ну... А можа, я табе дапамагу вынаходзіць? Дам якую-небудзь параду. Ну, Топачка, калі ласка. Ой, ведаеш, у чым справа, Рыся? Я пакуль не придумал, что вынаходзіць. Сур'ёзна? Рмал, а навошта прынёс гэтыя, схемы, чарцяжы? Ну, як навошта? Ва ўсіх вынаходнікаў яны ёсць. А яшчэ абавязкова, тоўстыя кнігі, энцыклапедыі розныя. Рысячка, прынясі, калі ласка, энцыклапедыю. Якую? Да любую. Галоўнае, каб яна была тоўстая. І што ты будзеш з ёй рабіць? Як што? Пакладу на стол, тады ён дакладна будзе выглядаць як стол вынаходніка. Топачка, мне здаецца, ты пачынаеш вынаходзіць не з таго. Ой-яй-яй, ты быццам ведаеш, Рысячка, з чаго трэба пачынаць. Нормал, на жаль, не ведаю. Слухай, Топа, у мяне ідэя. Давай у Коскі спытаемся. Можа, яна падкажа, як рабіць вынаходкі. Ідэя добрая, толькі Коска сёння не прыйдзе. А ты адкуль ведаеш? Да я з ёй сустрэўся. Яна паляцела на сустрэчу кніжных вынаходнікаў. Будзе расказваць новы спосаб, як лёгка і хутка ўспомніць патрэбную інфармацыю. Рмал, гэта Коска новы спосаб прыдумала? Менавіта. Здорава! Трэба будзе ў яе пацікавіцца, калі вернецца. А ты, значыцца, Топа, пачуў пра вынаходнікаў і таксама вырашыў штосьці вынайсці. Чаму не? Я даволі многа ведаю. Думаю, штосьці новае у мяне прыдумаецца. А твоя вынаходка павінна быць якой? Што значыць якой? Карыснай ці вясёлай. А можа, увогуле смачнай? Рыся! Ты што, здзекуешся? Што за вясёлыя смачныя вынаходкі? Яны павінны быць толькі сур'ёзнымі, нават крыху сумнымі. І яшчэ не ўсім зразумелымі. Упэўнены, Топа? Абсалютна. Трэба вынайсці што-небудзь, напрыклад, касмічнае. Рмал, складана. Ды калі гэта было проста, я б даўно справіўся. А так цэлы вечар сяджу над схемамі ды чарцяжамі, а ў галаву нічога не прыходзіць. Добрый вечар усім. Прывітанне, Цім. Салют! Ой, а чым гэта вы цікавым такім займаецеся? Я вынаходжу. А я дапамагаю. Якія вы малайцы разумнікі. І што вы вынаходзіце? А вось гэта мы пакуль не прыдумалі. Цімыч, можа, ты нам падкажаш? Толькі Топа хоча, каб вынаходка была вельмі сур'ёзная, Рмал. Напрыклад, касмічная. Сябры, такімі вынаходкамі займаюцца вучоныя.
Тут треба добре розбиратися і у фізиці, і у математиці, і у астрономії, і у... Стоп, Дімич! А. Стоп, спиніться! Достатковий тих наук, що ти перелічив. Достатково для чого? Ну, каб зрозуміти, що ніяка винаходка у нас зараз не отримається. Даремно ти так лічиш, Топа? Винаходки ж можуть бути не тільки наукові, А які я ще? а ще випадкові. Почекайте. А гэта як? А вось так. Один хлопчик випадково покинув на вулиці шклянку з соком і з драўлянай паличкой. Было холодно, сок вокруг палочки замерз. І отримався фруктовий лід. Менавіта так, Рися. Яка цудовна, смачна винаходка. І сапраўды, випадковая. А яшчэ винаходки бываюць смешныя. Румал, я говорила. Не могу такую уявить. Тады слухай. Один вучоны придумаў дзейсны і смешны спосаб, як запомніць, куды паклаў, напрыклад, ключы. Ну, такі спосіб усім патрэбны час ад часу. Мы ж самі кладзём іх кудысьці, значыць, дакладна ведаем, куды. Толькі чамусьці потым шукаю. Таму што інфармацыя пра гэта губляецца ў нашай памяці. І як гэту інфармацыю знайсці? Вучоны прапанаваў гаўкаць кожны раз, калі кладзеш кудысьці ключы, альбо іншы прадмет, які абавязкова спатрэбіцца. Гавкать? Менавіта, Вось так? Вау! Вау! прычым абавязкова 3 разы. Вучоны сцвярджае, што незвычайны гук не дазволіць вам забыць інфармацыю. Румал, здорово! Тады і напрас можна гавкаць. Каб не ўспамінаць потым, выключыў ты яго ці не. О! Трэба падказаць смешны спосаб на дзейцы. А то і яна ўвесь час пра гэта хвалюецца. А квакать 3 разы можна? Так ква, ква, ква. Ці мяўкаць. Мяу, мяу, мяу. Сябры, падыдуць любыя нязвыклыя гукі. Яны не дазволяць згубіць у памяці інфармацыю пра тое, што вы зрабілі. Вось гэта вынаходка. І вясёлая, і карысная. Ой, Тимофей, дзякуй. Я зараз таксама прыдумаю штосьці смешнае, нескладанае і пры гэтым карыснае. Абавязкова прыдумаеш толькі ўжо заўтра, бо зараз час глядзець мультфільм. А першы мульцік, між іншым, таксама хтосьці вынайшаў. Румал. І гэты хтосьці малайчына. Дзякуй яму. Мультфільм, сябры. А зараз час да адпачынку рыхтавацца. Чыстім зубкі, мыем тварыкі. А потым бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Румал. Цікавых вынаходніцкіх сноў, сябры. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаня